Жыве Беларусь! Беларусы па ўсім свеце святкуюць Дзень волі. Чаму салідарнасць сёння гэта надзея ў часы без надзеі? Саюз з Кім Чын Ынам. Пакуль беларусы святкуюць, Лукашенко нарэшце дачакаўся ласкі ад карэйскага калегі ды ляціць у паўночную Карэю. Ці вернецца ён у Менск? Часы змяніліся, цяпер не беларусы едуць у Расею на заробкі, а расейцы шукаюць паратунку ў Беларусі. Масавая міграцыя, што здарылася і ці радыя гэтай навіне беларусы? Лукашенко ляціць і ў ЗША. Вялікая здзелка з Трампам. Кіраўнік Беларусі ладзіць у краіне дэмакратыю. Што падмяшалі амерыканцы ў лекі дыктатару, ды якую рэакцыю чакаць у Крамлі? Лукашенко зноў кажа пра свой сыход, ды абяцае больш не бегаць з аўтаматам. Якія абставіны вымусілі яго зноў узняць гэтую тэму, раскажам. Гэта ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Вітаем вас, шаноўныя гледачы! 25 сакавіка беларусы святкуюць Дзень волі. З чым мы вас і віншуем. Жадаем вам у самы бліжэйшы час дачакацца сапраўднай волі. З вялікай літры. Каб гэты дзень стаў святочным у Беларусі, каб мы ўсе маглі яго святкаваць у Менску на плошчы Незалежнасці. І на іншых плошчах беларускіх гарадоў. А пакуль у гэтым годзе ён прыпаў на сярэдзіну тыдня, што таксама нядрэнна. Бо святкаванне ў беларусаў за межы расцягнулася на цэлы тыдзень. Свята ўжо адзначылі ў Беластоку і Вільні і іншых гарадах, пра што мы распавядзем крыху пазней. А вось Варшава, дзе самая вялікая беларуская супольнасць, да святкавання Дня волі яшчэ рыхтуецца, і ён адбудзецца ў суботу. Пра гэта таксама абавязкова раскажам і пакажам у наступнай праграме. А цяпер апошнія навіны, пра якія трэба ведаць ад Дзмітра Лупача. У свеце шмат негатыву, але ёсць і добрыя навіны. Пасля перамоваў з амерыканскай дэлегацыяй з лукашэнкаўскіх турмаў выйшлі 250 чалавек, і з'явілася надзея, што вызваленні працягнуцца. Беларусы па ўсім свеце адзначаюць Дзень волі. У Беластоку это робяць уже дзесяцігоддзямі, яшчэ з 1980-х. Польскія ўлады і мясцовая супольнасць падкрэсліваюць важнасць салідарнасці і падтрымкі беларусаў. Тут, в Польsce, таким словом... Тут, у Польшчы, такім словам, якое паказвае, у імя чаго змагаліся мы, як палякі, і змагаецеся вы, як беларусы, з'яўляецца слова «салідарнасць». Гэтую салідарнасць трэба разумець як адзін з другім, а не адзін супраць другога. Гэта салідарнасць, якая паказвае, чым з'яўляецца надзея ў час без надзеі. Показує, чым jest nadzieja w czasach bez nadziei. Кіраўнік радыёрацыя Яўген Вапа падкрэсліў. І калі ўсе гавораць, што нас атакуе рускі мір, то мы павінны сказаць, а нас бароніць наш беларускі свет. Świat białoruskiej idei, świat białoruskiej woli. Святкаванне працягваецца па ўсім свеце. Усюды, дзе ёсць беларусы. Павіншаваць беларусаў з днём волі вырашыў Лукашенка. Вядома ж у сваім пачварным стылі. Летась у гэты дзень ён правёў сваю інаўгурацыю, а сёлета паляцеў у Карэю. У паўночную, вядома. Нарэшце Кім Чын Ын зрабіў для яго ласку і прыняў у сваёй сталіцы. Бо доўга ў Пхеньяне ігнаравалі Лукашенку. Нават на здымках Кім ад яго адварочваўся. Сам жа Кім у Мінск не паляціць. Ён на самалётах не лётае, а на бронецягніку да Менску вельмі доўга дабірацца. Ды няма ў Лукашэнкі ядравай зброі, хоць той і хваліцца арэшнікам. Таму і паляцеў Лукашенка. У беларусаў з гэта з'явіўся адзін цынічны жарт. А раптам не вернецца. Пакуль Лукашенка паляцеў на далёкі ўсход, самі расейцы імкнуцца на захад. Не ў Еўразвяз, а ў Беларусь. Як так? Заўсёды ж было наадварот. Беларусы ехалі ў Расею. Хто на заробкі, а хто за лепшым жыццём. А зараз жыццё прымушае расейцаў ехаць у Беларусь. Усё часцей у сеціве сустракаюцца падобныя аб'явы. Расіяне, хто хоча пераехаць у Беларусь? Прадам стыльную аднапакаёўку ў невялікім, але прыгожым горадзе Полацку. Дроны не далетаюць, без VPN працуюць YouTube, Instagram, Telegram, LinkedIn і іншыя. Але далёка не ўсе беларусы гэтаму рады. Таму расейцы здзіўлена пытаюцца. Чаму? На што беларусы адказваюць? Мы не хочам, каб вы потым нас прыйшлі вызваляць. Што ж тут добра? А добра тое, што нарэшце можа там усвядоміць, што Беларусь – это незалежная дзяржава. І якраз расейцам это зараз выгадна.
Можна хаця б YouTube паглядзець, ды меседжерамі пакарыстацца. І яшчэ адзін сімвалічны момант. У Беларусь прыйшла вясна. Без указаў і дазволаў. Можа, пачула, як беларусы гукалі? Весна со строкати, лето закликати, а зеленый явор кудравый. Прийди весна, прийди красна. Можа, хутка і абрыдлы рэжым змые, як счарнелы снег вясеннімі водамі. Кажуць, калі вельмі нечага хацець, яно абавязкова здарыцца. А мы яшчэ раз віншуем усіх з днём волі. Хай кожнае значыць так, як хоча. Дзміцер Лупач, Прабел. На свята беларусам можна будзе выпіць куфаль піва. Выбар вялікі, хоч чэшская, хоч нямецкая, літоўская ці польская. А вось у беларусаў у Беларусі гэтай магчымасці хутка не будзе. З 1 красавіка, і гэта не жарт, у краіне прыпыняць продаж пеннага напою з так званых несяброўскіх краін. А несяброўскія хіба ўсе. Але не, ёсць адмысловы спіс. У грошыку нават вывесілі яго. І там ажно 39 краін. Неяк дзіўна глядзіцца гэты спіс. Можа, наадварот, сама Беларусь пры Лукашэнку і ёсць недружалюбнай краінай для ўсіх. Нават Ліхтэнштэйн нечым пакрыўдзіў Беларусь. Ліхтэнштэйн – маленькая краіна, якая нікому ніколі не перашкаджала. А вялікую Расею, у адрозненне ад беларускага спісу, пакрыўдзілі дык яшчэ і Андора, Манака і Сан-Марын. Не трымаюцца там меры. Мы ж вас заклікаем адчуваць меру. І ў піве, і ў больш моцных напоях. Не бярыце прыклад з амерыканскага генерала Антонія Агута. Той нядаўна трапіў у скандал з-за грубых парушэнняў дысцыпліны і бяспекі. Падчас паездкі ва ўкраіну ён узяў сакрэтныя карты, адкуль рыхтаваўся напад, 4 пазіцыі ці штось яшчэ, а па дарозе назад проста забыў іх і ў цягніку Кіеў-Варшава. Дакументы некалькі гадзін заставаліся без кантролю і былі вернутыя толькі дзякуючы супрацоўніку Укрзалезніцы і амбасадзе ЗША. Праз месяц у Киеве ситуация паўтарылася ўжо ў іншым фармаце. Пасля вячэры з алкаголем генерал некалькі разоў падаў, у тым ліку каля амбасады, і на сустрэчах выглядаў нецвярозым. У выніку яму дыягназавалі страсеннем мазгу і адправілі на лячэнне ў Германію. А пасля лячэння адправяць і з арміі, і добра, калі толькі адправяць. А вось дзяўчына-раварыстка алкагольнымі напоямі не захаплялася, таму і змагла ўтрымацца на амаль адвеснай скале. Застаецца толькі пазайздросціць яе смеласці і вытрымцы, калі дзяўчына ледзь не зубамі ўчапілася ў скалу, каб заўчасна не расстацца з жыццём. У Менску мужчына наадварот хацеў з гэтым жыццём расстацца. Ён стаяў на краі балкона 6-го паверха гатэля Менск і збіраўся скочыць уніз. Пад гатэлем ужо дзяжурылі вартавальнікі, расцягнулі надзіманую вартавальную падушку. З мужчынам вялі перамовы, пасля чаго ён вярнуўся ў нумар. Можа, хутка так і якія высокія чыноўнікі Лукашэнкі будуць стаяць, калі іх прыйдуць забіраць. І не беглыя беларусы, а апрычнікі Лукашэнкі, якія распачалі на іх апошнім часам сапраўднае паляванне. Тым часам у сакавіку Лукашэнка наведаў Брюссель. Не Гагу, што не верыце? І нам цяжка паверыць. Але такое сапраўды было. Праўда, больш за 30 гадоў таму, у сакавіку 95-го. І нават знайшоў ён тады паразуменне з каралём Бельгіі Альбертом II. 25 минут больше, чем отведено было по программе нашей встречи. Это уже за себя говорит и говорит о многом. Мы нашли полное взаимопонимание. Но этот факт, это чрезвычайный факт в их истории. Правда, ўсё ж не было там паразумення, бо больш Лукашэнку туды ніхто не запрашаў. Хіба толькі ў яго з'явіцца шанец наведаць суседнія Нідерланды, акно ў Еўропу, калі прокурор МКС, не міжнароднай касмічнай станцыі, а міжнароднага крымінальнага суда выдасць ордэр на яго арышт. Вернемся яшчэ на 4 гады назад, у 91-й. Тады журналісты беларускага тэлебачання зладзілі апытанку на вуліцах сталіцы. Якіх палітыкаў ведае моладзь? Як вы лічыце, хто сёння самы папулярны палітычны дзеяч у рэспубліцы? Понятия не имею. Як не Не знаю. Вы? Уже не знаю. Я, понимаете, с политикой не разбираюсь. Очень занят учебой. Вот республики я не скажу. Потому что, в принципе, если посмотреть, у нас большинство просто идет разговор. Не знаю. Не знаем. Даже не знаю.
На мой взгляд, нету такого очень популярного, которому народ верил. Аказалася, што тады моладзь не ведала амаль нікога. Затое зараз усе ведаюць аднаго, галоўнага, адзінага і непаўторнага палітыка, бо такіх у свеце вельмі мала засталося. Усё ж кажуць, шчаслівыя людзі ў тых краінах, дзе не ведаюць, хто імі кіруе. Так, Зміцер? Прывітанне. Прывітанне, ну так. Бо ў нас, на жаль, ведаюць усе, хто кіруе. Але шчаслівымі беларусаў не назавеш. Аднак ёсць і пазітыўныя моманты, і я прапаную, каб Зміцер у тых тэмах, у якіх ён разбіраецца найбольш, вам іх запрэзентаваў. Як вам такое? Паехалі. Беларусы дачакаліся не толькі вясны. Усе чакалі яшчэ одну падзею. І яна здарылася. Товарищи, рабочая крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась! Нарэшце дэмакратычныя сілы нібыта дамагліся таго, за што змагаліся ў 2020 годзе. Скоро выборы, проголосуйте, изберете нового президента. Ну што, дачакаліся ждуны, як назваў Мікола Статкевіч Святлану Ціханоўскую, Віктара Бабарыку і Марыю Калеснікаву. Толькі вось пытанне, хто з іх можа быць такім же выгадным? Усе дурні? Один Лукашенко разумник. Я для вас выгодный президент, запомните. Выгодный в том, что я не держусь за власть. Если кто-то иначе думает, дурак полный. Абяцае новыя выбары і больш ні адным пасінелым пальцам за ўладу не трымацца. Колькі разоў мы чулі этую песню? Але гэта яшчэ не ўсё. Я не хочу бегать с автоматом по улице. Вось дык прызнанне 71-гадовага чалавека, які ўсё часцей гаворыць пра сябе ў трэцяй асобе. Это, не какое-то величие самого Лукашенко, что вот Трамп увидел. Слава богу, что они ценят Беларусь, ценят белорусского президента. І тут узнікае пытанне, што ж такого дадалі амерыканцы ў лекі для пахудзення ад трэмару галавы? Тыя лекі, за якія, здаецца, аддалі новую партыю палітвязняў. В результате 250 шарлатанов освободилось. Які акцёр прападае? Для Голлівуду ці для таго ж Беларусьфільму? А можа, это проста чарговы спектакль? Бо нешта падобнае ўжо было. Напрыканцы СССР, калі для Юрыя Андропова таксама прывозілі заходніх лекараў у абмен на палітычныя жэсты. Мы им, так сказать, дарили с барского плеча. И японцы, и литовцы, и поляки отпускали, которых они просили. Гісторыя, кажуць, не проста паўтараецца. Яна часам нават не спрабуе хавацца. Цяпер Лукашенко ўжо і ў ЗША сабраўся подлечиться. Они сказали, вот мы готовы, Дональд предлагает большую сделку и встретиться вплоть до того, что у него дома, во Флориде, и обсудить, и договориться. Я говорю, всегда. Всегда готовы. Але разом з лекамі ёсць і пакет прапановаў. Напрыклад, купляць американский газ замест расійска. Однажды обсуждался вопрос, можем ли мы купить американский газ сжиженный. Привезут через Польшу на Гродно-Азот. Уяўляеце такое? Або продаж Нежинскага горнабагачальнага камбінату. Тут галоўнае, з інвестыцый давядзецца плаціць, хаця б імітацыяй дэмакратызацыі, і як мінімум спыненнем рэпрэсіяў. Затое бонус, незалежнасць Беларусі і гарантыі бяспекі для сям'і Лукашэнкі. Ці гатовы ён? Асабліва, калі ўжо гаварыць пра паездку ў Фларыду. І не адзін, а з кансультантамі кшталту Ярмошынай і Карпенкі. Каб підаць дапамагчы Дональду Трампу. Дональду осталось 2 года работать. Вот и весь вопрос. Лукашенко, здаецца, вырашыў навучыць бізнесоўца Трампа, як быць сапраўдным президентом. Все на него как-то давят, но и полномочия же у него не как президента. Если Конгресс принял решение, закон там ограничил, и все. І нават дапамагчы яму абрацца на 3-й тэрмін. Бо, як сам кажа, ужо ратаваў яго. В момент выборов, когда его там пытались ноги вытереть об него или стреляли в него, кто же с ним был, кто за него топил там? Пры гэтым ён папракнуў Владзіміра Пуціна. Маўляў, недастаткова адкрыта падтрымліваў Трампа. Да, Путин не меньше болел за Трампа. Но в силу положения, еще чего-то, он вот так публично не выступал за победу Трампа. Трамп
ну, его люди это заметили. І тут Лукашенко раптам аказваецца галоўным трампістам, нават большым, чым Зянон Пазняк. Але і гэта яшчэ не ўсё. Гаспадар Умкі паедзе ў Амерыку, каб сустрэцца, з кім бы вы думалі? З Сергеем Ціхановскім, каб угаварыць таго вярнуцца ў Беларусь. Ну, что сделал там Сярожа Тихановский? Что он сделал? Разрушил оппозицию. Эти мне говорят, за голову взял. Я говорю, где он? У нас. Я говорю, что он у вас там делает, не знаем. Ну, лучше б не было. Як бачыце, амерыканскія лекі працуюць, і Лукашенко добра такі ад іх прабірае. Ён не толькі худнее, але і нават адмовіўся ад сваёй геніяльнай ідэі ператварыць літоўскія фуры ў сенавозкі. Мы вернем им этих фур. Сено можем возить, ну, наверное, не очень по полю они будут там эти ходить. Да и людей жалко. Жалко поляков, литовцев этих. Дык ці паедзе Лукашенко ў ЗША да свайго лепшага сябра Трампа? Ці ўсё, што самы лепшы сябрук Пуцін не дазволіць? Пішыце ў каментарах, калі вы ў бяспецы, вядома. Дарэчы, на наступным тыдні споўніцца 30 гадоў падпісання дамовы аб утварэнні супольнасці Расіі і Беларусі. Гэта дамова заклала асновы для будучай інтэграцыі. Кажуць, першапачаткова Лукашенка з Ельцыным планавалі падпісаць яго 1 красавіка. Але хтосьці з іх акружэння спыніў. Над вами потешаться будут. Чаму? Бо 1 красавіка адзначаецца дзень дурня ці дзень манюкі. Вельмі ж бы гэта падыходзіла да гэтага свята. Шкада, што перадумалі. Лукашенка ж тады, гледзячы на старога Ельцына, уяўляў сабе гаспадаром у Крамлі, государом усяе Русі. Дарэчы, і дзяржаву варта было б назваць «Уся Русь» у 2 словы, калі што. Хаця ў выніку іх атрымалася як у адно. Але пра гэта распавядзём ужо ў наступным выданні. Але ж такімі тэмпамі, як усё адбываецца ў свеце і ў прыватнасці ў Беларусі, ўжо хіба трэба будзе не адзін дзень дурня на год рабіць, а прынамсі кожны месяц ці кожны тыдзень. А можа нават і 365 дзён. Так. Дзякуй, Зміцер, за тое, што прэзентавалі. Абавязкова заставайцеся з прабелам. Мы вернемся праз тыдзень і распавядзем усё самае цікавае, актуальнае ды смешнае.